Свечку запалю. За наш стрим. Навожте. Навожте. Вітаночки, шановні, вітаночки. Так, а що з всім гуком вітанки таке? про вітанки. Так, що з Всім гуком вітанки таке? про вітанки. Що з гуком? Мы же еще ни на чем не едем. Мы же еще ни на чем. А у мене відчування такое, ніби ён низький занадто, не? Це як звичайно все. Не веду, треба, блін, поглядеть. Та і ладно. Низький, так низький. Подумаєш. Каратей. На минулому стримі, Там- який, до речі, був, почти що я там Напишеш. стримив, Євротрак Симулятор, правда, що у мене був опошний стрим? Угу. Ти мені щось хотів запитатися, а я все тебе? отсутничав. А, так, было такое, да, забей. Каратей. Там Ралиф увалился, памятаешь, что пришло довольно шмат гульцов, Угу. якія подписаліся, карацей 50, здобув собі гэтых фоловераў, і нарэшце на маім канале ёсць пункты, якія ёсць на іншых каналах, якія можна вытрачаць на усялякае непатребства. Зараз так само можна збирати. Так, вытрачаць на усялякую лухту. Так што, Лух. як кажуць, запрашаем. Вытрачаць гэта ж не збіраць, правда? Ну, Так. шчыра кажучы, так яно і ёсць. Вось, таму. Так, пакуль што толькі 5 я зрабіў, да і то я зрабіў гэта занадта голасна. Вось, я сёння было вольных 3 гадзіны, сядзеў, рабіў сабе гэтыя смайлі. Не смайл, ну, па сутнасці гэта смайлы, якія там ёсць, на якія націскаеш за гэтыя пункты. І я такі думаю, ну, зраблю сабе гіфку невялікую, сядзеў, піліў, дапіліў. Зрабіў. Выгрузіў, ну, загружаю, і толькі потым, калі яна мне адмаўляецца за гэта запампоўваць туды на сервак, я бачу, што трэба PNG, ніякіх гіфак. Я такі, бля, 3 гадзіны кату пад сраку. За што? За што? Абмежавалі деда. Карацей. Галоўнае, што ўсё ёсць, галоўнае, што калі будзе капейчына нейкая, капейчына упадзе, за гэта ўсім фолаверам і падпісчыкам вялікае дзякуй. Да. Вось такія справы. Дарэчы, паглядзеўшы, нарэшце паглядзеў твою эту This War of Mine. Вось. Ностальгіі, бляха, поўныя трусы проста. А ты пачаў з гэтых, бляха... Ну, Да, там просто дэфолтная ўсё. тройка даецца з гэтай дзеўчыны Каці. Ну, Катя, Вось Паўлік гэта. ды Бруно. Ясна. Сёння будзе прикольны мішн. Паспрабуем зрабіць. На таймершыне тут? Ага. Ну, давай вяртацца ў гульню. На што садзіцца? International, Тайга? Ой, Я Тайга нават не далёка ведаю, стаіць. по-добраму трэба гэта сама даразведваць тое, што тут засталося, пазбіраць апгрэйдзікі і дабрацца да смотровой вежы. Ты што выбіраеш? Так, ну Выбери я Тайгу бачу, што яна не так далёка ад глядальні гэтай вежы стаіць, таму можна на яе скокнуць. А нават. І ехаць. Ну давай ты да аглядальнай вежы, я тут пазбіраю апгрэйдзікі. Там дзе што засвецім, калі што. Ось. Добра, як скажаш. Все, я поехал. Сёння на тыдні такі інтэрнэт быў просто шляпа. Сёння адказаўся працаваць на агул. У Літве ці у цябе? Ну, у мяне на раёнчыкі маём, на фабах. Просто з чымсьці. Што правайдер казаў? Але- Ці увогуле нічога не казаў? Правайдер нічога не кажацца. Што там той правайдер? Маўчыць, пакуль Я пытаць не пагуляў пачнеш. Roadcraft, Як табе? дарэчы, у дэмку. Ну, Магло быць Ведаеш? лепш, я так разумею, не? па-другое. Ну, блін, гэта нейкая
ідэйная крыза, якую людзі спрабуюць пераадолець выдумляннем сабе нейкай левай працы. Вось все, што я магу з гэтым сказаць. Таму што там ёсць вось механікі, якія проста такія адна лепш за другую. Усё такое цудоўнае, всё такое прыемненькае. Як бы і гэты ось укладка дарог, ось калі будуеш дарогу, ну просто ну ўсё цудоўна, там грэйдерам катайся, там катком трамбуй, потым што, потом асфальт укладвай, потом раскатвай. Ну, нармалёва ўсё зроблена. Ось у плане у Roadcraft ўсё зроблена цудоўна. Угу. На каснецца чаго іншага тычніцца, ну ё-маё, просто нейкі жах. Крок у бок, і все, хавайся ў бульбу. Ну, прокладывать маршрут, ну, карацей, окей, прокладываю маршрут, и там таки проходит темка, что, ну, просто жмите там левой крапкой, ну, левой вот этой кнопкой мышки. Угу. Ну, пытанию немає, жму, оно не жмется, я жму, оно не жмется. И потом я неяк методом навучного тыка, Самый надійний. Я зразумеў, што трэба карацей на крыху зажимаць крапку, што удаліць маршрут на агул, і падчас таго, калі там пракручваецца анімацыя, вось гэта, што зараз маршрут удаляецца, трэба ставіць крапку маршрута, пракладваць. Я такі, ахерэць. Вось гэта вы прыдумалі. Не, ну хутчэй за ўсё, гэта просто, мабыць, нейкі баг, мае быць нейкая недаработка, ўсё ж такі дэмка, але. Угу. Настолькі складаны інтэрфейс рабілі, а кран там просто крынж, там карацей. Каб кран паварачваць, трэба заціснуць адну клавішу мышкі і там уперад-назад строга там по вертыкалі, ён там двигаецца униз уверх. Ну, карацей, не вниз уверх, а да цябе і ад цябе страла крана. Угу. А і ў бок паварачваць таксама гарызантальна, і просто піпец. І ты пытаешься штосьці з гэтым зрабіць, а ён цябе не слухае, ні халеры. Ну, я, мабыць, за паўгадзінкі неяк прыстасаваўся да гэтага працэсу, але ўсё адно, як бы, пачуццё, ну, такое. Тыпу, навошта было выдумляць гэты ровар, правда? Ну, незразумела. Тыпу, окей, вы робіце пад джойстик, ну так, ну окей, зрабіце тым, хто пад джойстик, ну, тым, у каго ёсць джойстик. Навошта вы вось такі? А людзям, як я, праваслаўным любителям клавиатуры, вы даеце вось, ну, такія складанасці. Мы такое не это самое. Не ухваляем. Не, у прынцыпе, ось, ведаеш, у чым праблема? Вот канцэпт як канцэпт. Ось, ну, што Expedition, што Roadcraft, вось, як канцэпты, это, ну, клас. Вось, як крыху далей, ну, канцэпт, ну, чамусьці не могуць яго развіць туды, куды трэба. Ось у чым. А таму што бракуе спецыялістаў. Ёсць спецыялісты, якія выдумляюць гэта ўсё, і ўсё на гэта. Бракуюць там спецыялістаў. Я думаю, што бракуюць чалавека, які можа надрукаваць сюжэт нармалёвы. Ці, ну, стаць і сказаць, хлопцы, мы вядзем гульню туды. Вось і тым накірунку, ну. А так, як бы, ну, мы добавили тое, мы добавили сёе, но, ну, не, працуе. Да. Калі рабіць дарогу ў Roadcraft, крафціць дарогу, ну, прикольно. Ось яно такое заліпляльнае, такое цудоўнае, ты той пясочак возіш, выкидываешь. Адно, што менеджмент ресурсов пакуль што няма, но ў цалкам норм. Мне падабаецца. Это не настолькі дрэнная гульня, якія пісалі, але там, як бы, ну, стадыя, калі трэба не дапрацоўваць напільнікам, а яшчэ, як бы, ну, там, браць вось там пілу па металу, штосьці, як бы, ну, такі фундаментальны рэч трэба, як бы, рабіць, да, і, как бы, ой-ой-ой, яшчэ ранаваценька, трэба, як бы, ну. А грошыкі патрэбныя. Можа і рана, але трэба.
Я ж тості не бачу, де та вежа. Ось каля я тут вошкаюся. А, да ты едь там. Ого, там які. Будет. А, Ти все збереш. бачу, все бачу. Шкалі заберешся. Щось це таке, печори ніякі. Говорю, то тут прикольно. шахти? Ну там так, там не простые шахты, там урановые шахты. А, ну бачу. Тут нават на мапе есть гуляг. Серйозно? Ну, Бараки, все такое. там бараки, там это ахоўныя вежи. Ага. Там прям серьезно, все с дротом, все покладено. Як бы гэтая сторонка поўначы адмечана распрацоўшчыкамі. Вітаночки, нет, вітаночки. Вітанкі. Так. Возник тут хмызняк ползу. Я заехал. Так. Треба любимой жанчыне кинуть посылку на стрим. Посылочку. Каб яна так само зайшла. Не, зараз мне карацей будуць. Адчуваю, що мне будуць пиздить. Магчыма, нават А, нагамі. хвалюется. Хвалюется. Не, Што знік? я звонок пропусціў, гэта ўсё карацей. Гэта развод і коты з сабакамі пополам. Зразумела. Ну што, мне адсюль куды апгрейды збіраць гэтыя? Ну, О, так нават. Так, да, заедь на апгрейд. Ось бачиш, до речі, каля цябе Ruined Warehouse можеш заскочить, поглядзець. Так, і што? А, і гэта і ёсць лагер, так? Ага. Є гуляг. Гэта ён самы. Зараз заедем. Так, толькі дзе яшчэ паліва ўзяць бы? Крыза. Ну штосьці зараз будзем рабіць, палівам. Тут на моем шляху нідзе не будзе, так? Атрымліваецца, ты станеш беспаліўны. Ну так, на твоім шляху ўжо ўсё. Ты Fuel Station праехаў, там было каля Factory. Дык я зараз павярнуся, чакай, я лепш поеду, заправлюся, ды апгрейды пазбіраю. Сколько? А, это 50-57%. Ну так, ты повинен доехать там, ну, шлях таки не усрати. Ти навіть, мабуть, со сторони побачиш все, що там можна побачити. Так, недалеко тут бачу його. Зараз тільки викручусь. Стоїть, бляха, затоплений. Жудосно все ж таки. Жудосно. Гэта так. Нам оттуда буде потрібно потім уранові контейнера вивозити. Як гэта, слухай, Гомер Сімпсон, пам'ятаєш, там ужас остался. Ну, так. І он за кавнер закинув. Ну так здарилось, так. Ну, я не ведаю. Моє сонечко зайшло, глядіть, не глядіть. Побачим, може привітається. Сподіваюся, що глядіть. А мабуть і не. Надто стіпла дівчина нейка. Не, там просто еще человек ездить в Беларусь до родича, тому мы тут... Боишься? Аккуратно, Она боится. Конечно. Я боюсь. Так, сюди, потиху, Ой. паузе. По крыше. Ой, що тобі ще такого розповісти, що було у мене на... Ми ж тебе кольки не стримили? 23 тижні? 2 тижні. 2 тижні ми не стримили. Коротів, мне за этот час я стратил, блядь, 50 килограмм нервов. Бо гэта, блядь, іпотека маці є за ногу. Просто і у кар'єр ось викинуть, як яно втреплень нерви, тобі просто не передать. Ну,
Гэтыя банкі, яны чапляюцца да ўсяго. І сёння, дарэчы, прыляцела, тыпу, алярм ад банка, бляха. Explanation? Да не explanation, дзякуй Богу. Але ж такое, мы там знайшлі у вас не гэта як не памылку, а, блядь, недастатак, карацей, то бок у вас там недзе дата стаіць некарэктна, трэба ўсё будзе гэта памяняць, блядь, і наноў нам высылаць. Так, я такі, блядь, ехаць у Варшаву, вы што, падурэлі? Якой халеру мне гэта ўсё трэба? Уже звязаўся з сваім гэтым крэдытовым дарацыяй. Трохи паразмаўлялі, але праблему, дзякуй Богу, вырашылі, але ж, ну, разумееш, пакуль вось 2-3 гадзіны ты вось гэтае вырашаеш, як, дзе, што там не так, таму што ты ж здаеш пачак дакументаў, поўную тэчку, дзе яны што знайшлі, якую дату, што не так, блядь, проста сівееш на вачах. Там трэба глядзець, што дакладна там знайшлі, што ім не падабаецца, таму што, блін, А ім не спадабалася двойка. Я за гэты тыдзень паспеў зрабіць, я не ведаю колькі, такіх паўнавартасных, здаровых кліентаў я апрацаваў, можа, штук, 7 кліентаў. Пераглядзеў дакументацыю, адправіў notification, што не будьце муднямі, запаўняйце дакументы, як таго патрэбна. І то еще трэнінгі правёў новай супрацоўніцы сваёй. Калежанка нейкая. Можна так сказаць. А калі я ў гэтую яміну плюхнуўся, я выеду ці не? Дядь, ты не плюхайся, ты паглядзі, там заезд ёсць. Так, Заязджай просто з боку дрэваў, але ты спачатку заедь за палівам, а потым уже будзеш выязджаць, а то можа не хапіць на выезд. Хаця... Не, павінна хапіць. Хопіць, тут яшчэ хопіць. Галоўнае, каля дрэваў плюхайся, і ўсё будзе окей. Іха! Разбегу. З прыплыздам. Да, ось, прыкладна так яно і робіцца. Ну і карацей, крыху за тыдзень так, нармалёва стаміўся на працы, але такі давольны, лонданскае начальство прыпхалось да нас з інспекцыяй, мы з імі паразмаўлялі, яны задавалі пытанні. Яны задавалі пытанні менеджерскага ўзроўню, я на іх адпавядаў, я на ўсё адпавёў, мне сказалі, ля, малайчына, рады бачыць, што ты комбэк цурукі, гэта ўсё. На сваім месцы, чалавеча. А такі, да. Шчаслівы, що піпец. Не, Тань, ён павінен даехаць, у него атрымаецца там больш за 40% паліва. Таму ўсё атрымаюць. Деду ўсё атрымаецца, я ў яго веру. Та если што, тут калі што можна на V націснуць, ды рэпаірнуць і ўсё. Я у 2 штатах яго інструктаваў, як ганяць, таму ўсё павінна атрымацца. Ну, карацей, я вельмі такі давольны сваімі вынікамі, вось гэтым усім, я такі, цудоўна. Звальняць не збіраюцца уже добра. Ну і пакуль гэта ўсе сістэмы наладзіў, пакуль пазапаўняў усе гэтыя журналы і журнал по уліку журналаў, ну карацей, блин. Куды ж без яго? Тыдзень здрыснуў. Асноўны журнал. Бук уліку букаў, карацей. Ledger Counting Ledgers. До речі, блін, на самай справе без жартаў трэба завесці сабе. Журнал уліку журналаў. Вось такі журнал. Тому що ми, карацей, ось у нас гэта новая моя супрацоўніца і там, ну, такая жанчына з вопытам, гадоў 40+. І, карацей, она такая, а дзе тое паглядзець? Я такой, тут, а тое, тут, а тое, тут, а тое, тут. І, карацей, она такая, блин, ну, надо неяк гэта... Давай заведзем на гэта ўжо, типа, уліковы журнал. Ну, давай, типа, чаго не, она такая... Проходит день, а давай на гэта. Я уже так прикинул, там 10 атрымаецца
12 штук. Я таки думаю, ну не, бляха, пора заводить уже Вже основний журналу, повинен липу з'явитися. журналу. Ну, Так, чекай, ти казав, недзе тут ёсць. Каля Factory, так? А, усё, ну знайшов. да. Вон сюди. Тут яшчэ таксама у мяне па працы то таксама было такое, бляха, жопа раздзіральніцтва. У чацвер толькі скончылася. Да і то і так. А як там твой проект з аўстралійцамі ці кім? А вось у чацвер толькі скончылі, ўсё падрыхтавалі, пакет гэтых дакументаў. Усё зрабілі. Цудоўна. Там яшчэ ўзнікла такое дзіўнае пытанне, я ўвогуле быў уражаны нашай канторай, нашай кампаніяй, таму што мы рыхтавалі да іх прапанову на будучыню, так бы мовіць, і ў іх там даволі ўсё складана з гэтымі дакументамі, яны павінны быць у фармаце, які яны даслалі табе. Ну і мы ўсё гэта падцелі, як сабакі нейкія. Типу людзям штосьці не падабаецца ў PDF ці Wordзе? Не, наадварот, у іх быў Word, але яны патрабавалі, каб усё было ў аўстралійскіх далярах, там гэтак далей. Вось такія нюансы, разумееш? Дробныя. І карацей, мы ўсё падрыхтавалі, чацвер, я ўсё аддаю, кажу, вось яно, рэв'ю прайшло, мы гатовыя. Давай, хлопец, там, в'етнамец у нас ёсць адзін. Давай, уперад. Вось. І тут такі мой босс піша, не, стопы. Меня просто, ось, разумееш, да, такой, калі хтосьці кажа стопы, ты просто адразу... Куда стопы? Я вам зараз потрачу. 2 тыдні. 2 тыдні, як, бляха, кролікі пацелі тут. А тут стопы, ён такі кажа, трэба, каб было у далярах амерыканскіх. Я такі, бляха, просто з потом, з лба там змахваю, такі пішу ўжо, тыпу, не, тут не тая справа, так нельга, таму што яны там вось гэта патрабавалі гэтае, так. Там просто, гэта абавязкова, інакш яны не будуць разглядаць нашу справу. І ён такі падумаў. Гэта ж байт праверка на лахат, тыпу, а наколькі уважліва вы слухаеце, за патрабаванне. Так, я ведаю, такі ж проста ў мінулым, калі працаваць яшчэ гандляром. У мяне там было, 10 гадоў тэндэраў нашых беларускіх, ты ж разумееш, як гэта ўсё працуе ў Беларусі. Там жа ж... Не, дарэчы, я не вельмі разумею, як в Беларусі працуюць тэндэры, вопыта не маю, таму тут... Калі коротка, містер Фінкер, малайчына, віданашкі табе, яны проста пішуцца дзеля таго, каб адсеяць усіх тых, каго яны не жадаюць бачыць у сябе на прадпрыемстве. Разумееш? То бок, літаральна, ты там нешта не скапіруеш, усё, твае дакументы не прыймаюць проста-напроста. Ты там недзе нейкую памылку дапусціш з валютаю хаця б. Всё, тупо твои документы вылетают адразу, просто не разглядаюць. Так і ёсць. О, бляха, мне трошки так страшно. Я адсюль даеду, слухай, да апгрейда, вось паглядзі. Можеш по мапе паглядзець? Справа ад мяне ёсць апгрейд. Зараз пагляджу. Даедзеш. Галоўна, трымайся дрэва, усё будзе окей. Я по гэтай лагчыне не... Нормалёва. Добре. Все трымаецца. Містер Фінкер, ці працуюць тэндэры, яны не для гэтага заведзеныя. Яны ж спецыяльна былі заведзеныя для таго, каб патрэбныя людзі траплялі на патрэбнае месца. То бок, якім чынам, напрыклад, было ў мяне. Не буду казаць пра прадпрыемствы Гарадзінскай вобласці, але некаторыя тэндэры з-за таго, што скажу адразу, без адкатаў гэта было проста з-за таго, што прадпрыемства ўжо працавала з маім заводам 15 год, хіба што там 15-10, я ўжо не памятаю. І наш завод вельмі часта выратоўваў гэты завод, так, які ў нас замаўляў. І таму яны проста пісалі там складнікі, ўсё такое, мы пісалі для іх патрабаванні да прадукцыі, якія яны аб'яўлялі на тэндеры. Па сутнасці, ніхто апроч нас не мог патрапіць у гэтае патрабаванне. Вось усё. Так гэта і працавала.
Так, бачу яшчэ. Знакамітае гэтае. Ой, бюрокрасі. Так, Твоім все родзе. просто. Ты бо там Ну, гэта разумееш, вось такое. калі береш нейкае там не ведаю мыючыя сродкі, вось ты пішаш, што ў яго павінна быць там ад 50 до 60% паваў, ад 7 до 8% кіслот нейкіх там гэтак далей, бля, і на рынку, ва ўсім рынку толькі ў цябе такое ёсць, все. Увесь тэндэр, разумееш? Нічога не можам з гэтым зрабіць. Так. Нам патрэбна менавіта гэтае ўсё. Вязі гэтае. Да не, нормально. Ух. Ну все атрымалось у тебя. Так, я сюды даехаў, зараз адсюль выеду, я спадзяюся. Да выедзеш? Тут яшчэ так, слухай, даволі гушчар такі, не гушчар, я бы мою, а даволі так зрэдку гэтыя дрэвы стаяць. Ну, галоўнае яшчэ паміма таго, што дрэвы стаяць, там же ж галоўнае, якія дрэвы стаяць, таму што, ну... Дрэва, дрэву... Вялікая розніца. Ну... За одно можна чапляцца, за другое не. За одно зачепишься, выйдешь, за другое зачепишься, разобьешь и его, и машину. І, блін, ведаєш, я, короче, гуляв у Expeditions, ось там довезли фоторежим праз месяц, як релізнули гульню саму, так? Угу. Короче, ніякої праці над помилками, ось, як Після гэтага не казала, было. зроблено не було. Угу. Тому що ось викатують демку нової гульні, там все вельми добре по графіці, там, ну, бери, фоткай, там, покуль не утомишься. Типу, ну, нормальово, в принципі, нормальово. Фоторежима нема. Не, ну гэта наново трэба выдумляць. У меня, короче, там выйдзе эпізод по гэтым самым, про то, як там у гэтым, як яно называецца правильно, у демке, як я там змагаўся, мучаўся. Я, короче, ну просто, ну так здарылось. Я нечаянно завёў машинку, гэты каток у гразь, і типу ён там застраў. Я такі, блін, спрабую яго выпхаць, а не атрымліваецца. Я думаю, ну зараз цапану лебёдачку, да, і кразікам ды і выцягну 255-м. А лебёдкі няма. Я такі, ёпарасата, я, карацей, кразікам його подаўбіў крыху з бачынкі, і ўсё, яно, ну, крыху там блёндаецца, але, ну, ўсё адно нікуды не едзе. Я по итогу што зрабіў, ну, як астанні варыянт. Я ўзяў гэты самы, як яно, грейдер, і ўжо грейдерам выпхаў просто у бачыну. Ну, типу, блин, там на роўным месцы знайшлі ось... Знайшоў краблу. З лайном, і ў ей патанулі. Так, слухай, на мапе, калі у нас ёсць гэтая нататка, то гэта азначае, што мы па сутнасці узялі гэтае, правда? Задачу. Ну, хутчэй за ўсё так, а яна актыўна. А ты можаш Lost in the Rocks можаш даехаць і ўзяць там недалёка ад цябе? Ну, то і заедзь актывуй на ўсялякі выпадак. Потом не ездзілі, не збіралі, а паспрабую ось машинку до хаткі завесці. Я, бляха, думаю, што здарылася. Паміж школаў камень быў. Я просто на дарозе ехаў, лап, раптам спыніўся і стаіць такі. Паміж школаў там камень сидзіць. Ну, ёсць такое. О, трэба ж, дарэчы, гэтыя арбузы памяць. Да. Это там, блин, 500 штук трэба намяць.
Тому, да, потрібно. Ой, вей. А ти що ж там робиш уже? Да я хаммер другий спробую довести до хати, а ён не хоче. Не то, щоб вель Сопротивляється. додає. А, його і палива нема. Хотя, тут, блин, 550 Форд все одно пхає. Так, усё. Ти активував гэтую задачу, нейкая цэгла патрэбная, дзе яна будзе? Да ты не спеши по цеглу ехать. Там ж треба грузить, тебе треба машинку апгрейдить. Куди я тягнувся? І куди? Фактори. Подумать. О, я бачу, де лежать гэты. Lost in Rock возьми, Я завезешь ж узял. просто машину. Ну, дык отбуксуй машину гэту, Тузик 166-го. Нового собі отримаєш. Газончика. Газончик 69. Козялок. Де? Да, каля гэтай, каля вёскі. Каля вёскі? Не тут, не каля гэтай задачы. Ну так там все одно, там проехать 10 метров 200. Там невеликая складанность. Ну. Lost in Rocks, он просто каля тебе тут прямо пропхаться. Ну ось ти зараз вийдеш на головну, направо. Візантик, вітаночки. Споживання налево. Optimus Prime. Сапраўды, толькі чырвонага не хапае. Блакітны. Так, не бачу я тут ніякага туза. До лесапілкі даехаў. Тут яшчэ нейкія домікі ёсць. Блин. Вырывай яшчэ Нет. раз, дзе гэты туз? В смысле, где? Ты активуй таск, чтоб ты за им глядел. Lost in the Rocks. Таск. Таск. Object, Lost Bricks, гэта не тое. Ось. Lost in the Rocks. Ось. Ну, зараз по головной прямо на першем скрижеванні налево, там под мостом. Да и все. Ось. Усё, Иска одно бляха, поле муха. другого. Ну. А что я казал, там не сгубишься. Гэта ты мне казаў, а я магу. Ну дык. Их так сомневается. Калі ёсць мэта, усё дасяжна. Ну. Блин, на моё здзіўленне гэты форт нават едзе. Немагчымае. Ты ж Ой, казаў, вы- ён без паліва, як ён едзе без паліва? Святым духом запитываем. Да не, фордик ёсць. У хаммера другого нема. Форт Ну, гэта якім ты цягнеш, так? Фордом я цягну. Угу. Капец. Я усім, ось пакуль я еду, я усім паспеў поотказывать. И родителям, и у кальянку стол забукать. Ой. Все справы порабіў. Людзі вы падурэлі, бляха, так дарогі будаваць, глядзі.
Это что такое? Ну, так а що ж ти хотів? Тимирщина, Ты край болот, мапа болоти. ключевое мырщина ник. Ну, 100%. гэта табе не Мічыганшчына, дзе хоць усё і пабурана, але ось знак. Тудым-сюдым, скрыжаванне, тое ўсё як трэба. Так, праз масток, ты казаў пад мастом едзе тут. Пад мостом там яно. А ты, блядь, не. О, блядь, да что ж ты будешь робить, ну? Дед, ну я-моё. Ну Тягнися. як ти так? Ну ніяк так, ну. Ну неяк так. Заслуп зачапіўся і паціху стуха едзе. Ну, А ці ўстане яна? Жт, не стала. да Так, не, павінна Там атрымацца. сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, давай, машинка, давай. Що атрымаецца? Оп! Залез? Так, устав на колы. Трымалася. Ну, там галоўнае глядзі, дзе заезд ёсць да гэтай машыны. Там будзе ўсё нармалёва. Так, як бы тут сабе яшчэ троху сраку занесці. Пятым колам. Так выпхаў Просто. яго, вжык, і падцягнуўся. Не, гэта ніяк. У Чакай. мяне сёння калегі, ну не сёння, блин, учора, мабыць, зладзілі такі прыкалдэс. Яны хацелі падкалоць і мяне, і, карацей, ну яшчэ іншага калегу. Іншы калега, карацей, адышоў, а хлопцы заўважылі, што лаптоп не залоканы. Яны тыпу на прабел нажалі, а там усё адчынілася, тыпу працуе. Мгм. Ну і яны такія, тыпу, там згенерылі ў чаце GPT фейкавы email, що, тыпу, да мяне падайдзі, мы з табой там абмяркуем там новую еўрапейскую дырэктыву, тудым-сюдым. І адправілі гэта, тыпу, з лаптопа майго, з пошты майго калегі мяне. Я такі, тыпу, Суворы у вас жарты. абмяркуем, але я такі думаю, блин, нешта, не анансавалі ніякіх дырэктыў. Тыпу, ніякіх змен, не анансоўвалі. Але, мабыць, штосьці там раскапаў, мабыць, зноўку нейкі інсайдык правялі. Але я такі думаю, блин, некая лухта. Всё адно, я такі сижу, написал такі ему сур'ёзны адказ, тыпу, вялікі дзякуй, там тудым-сюдым, прыйду к табе, буду слухаць. І я адправіў просто такой, всё, зачыніў і забыў. Праз 5 хвілін калега да мяне прыбегаць, ён такой, а на якой email ты адказваў? Я табе нічога не адпраўляю. Такой, сэнсе нічога не адпраўляю. Вось, глядзі! Ты сказаў там туды-сюды, будзем абмяркоўваць там тое сёе дырэктыву. І он такі, піпец, блин, я і не ведаю. Я такой, всё, давай там, до зустрэчы. Зараз падайду к 3 гадзіне. І он, карацей, бегае там, забегаю у IT-аддзел, такі, блин, а як гэта так? Гэта што, security breach, што, сё, тыпу, давай высветляць, з якога IP-шка email прыйшоў. Падняў там паўканторы на вухі. Потым ён, карацей, да Петры, там, блин, все так просто смеялись. Яны хацелі мяне, тыпу, разыграць, што я прыйду да яго і такі, тыпу, што там за гэты самы вебінар? Ну, будзеш маўзі Малася, долбаць. чаму яго разыгралі там просто. Карацей, Ой, ВРВ, бяда ВРВ, трэба ратаваць. Я улез у гэту, блядь, лагчыну, і ўсё. Недзе там сеў на гэтыя камяні, яно ні туды, ні сюды. Сеў на сраку. А я не ведаю, наўрад ці на сраку, недзе там
животом своим на каменчик некий, и все. Ага, ага. Ну блін, мені тут так само 100 метрів зосталося дотягнути. Так що зараз хутко припхаюсь рятувати себе. Пана придумывали, бляха, механиков Ну. этих. Ну. Блін, мабуть, все-таки заправить гэты хамірок до 200. А і не обидеться. Все, не вытрачай палево. Сяди. Може, нечто Заглушую, есть. до речі. Так, заглушил. Тайга некая есть тут на мапе, можно и скопнуть. А А это яка твое. там тайга? International стоит мой, до речі. А, это International, это твой. Во, можно на им нормалево подкатить. Зараз треба тільки не Ось, забыться до куди. речі, на International там, поглядіть, є гэтый кран. Каб ти Ці усталювання у мене? Ну, такий міні жовтенький, каб ти мог за цеглою з'їздити, все. Не, нема. А, треба. Так, зараз треба поїхати і урятувати діда. А ти нагадай мені, коли ласка, О. по яким шляху лепш за все їхати? Аддон. А там що так говно, що так насрата. Там, ну... Одна хуйственна, плюс-мінус. Exactly. Exactly, my dear friends. Your description of this case 100% correspond. Все, що маю з гэтай нагоди вам промовити. Ну що ти там, застряв? Так, лячу. Застряв. Дик пересядь, зараз ми тебе випхаємо. Ти вже що, побач там? Ну. Де Машину твою 8. підтягнув куди, ні? Що? А ти хоч машину, яку рятувати треба, підтягнув куди, ні? Де ж я не доїхав, я тільки сюди заїхав і все, і настало. Тільки сюди Коло. допхався. Ну, Я зараз її покрутила. поспробуємо... Зараз спробуємо дернуть. Так, все. О, ага. Хрен там плавав. Давай до мене падай. Все так може і здариться. Все, пускай. Пошел. Дед, враўнівай, сонечка. Атрымалася. Так, а на якую чіплять? О, ну все. Ну, само чапляецца там. Камінчики гэты об'ехать лепш. Давай сюди. А! Заслуп. Зачапіся, выведзі машину, а потым уже гэты выпхаеш. Вышкрабаў. Все, куди я його тягнусь, нагадай? Ой, куди його тягнуть? На Дай Repair Бог Station. пам'яті. На Repair На Station. Repair оце. Station. Repair Station, короче, направо. Все, потягнулися маленечко. Ты не туда едешь, гэта лево. Чому? Все туди. Еть! Не туди, дед. Чому ні? Ну, Repair Station, блін, ти... А, ну, в принципі, Ну, може... все, ось таким так шляхом. поїхати. Ну, нормально. Стоп. Що у нас там ще зосталося? Savings. О, я поїду туди буханочку ротувати. Давай, удачі, як кажуть в таких випадках. Ага. Цілую плечі і до сестри.
В принципе, тем же шляхом, что и ты едешь. Нормально тайга тянет. Да не только б нормально. 64-43 крас. Выдатно просто. Ну. А мабуть, мне за тобой заехать на сервис стейшн, де паліва закинуть собі. Там есть. До речі, чудовна ідея. Ну так, ми ж у прошлому епізоді привезли туди цистерну. Я не памятаю. Коль ты памятаешь это. А, особливість Особливости. голови. Всяку херню пам'ятаю. Заправды. Не Вельми дай корисна Бог. інформація. Не дай Бог я вип'ю і почну анекдоти розповідати, це буде ну, до раніці наступного тижня. Там мені відчиняться чакри. Я вспомню усё. Починаєш від Що усіх дед розповідав. Починаєш від усіх анекдотів про Штирлица і Василь Івановича, там все буде. Заканчиваючи анекдотом про Янку Купала, Янку Бриля, Янку Маура. Колени прийшли Янки go home. до голоса, а он такий Янки go. О, ззаду гэтую брюку матляе так, што як Бричка. як брелок ад ключоў, ведаеш. Ну, по сутности, это же газон 69, он ж так и есть. А. На опыте обошел. Угу. Так, ну мне яшчэ 126 літраў ёсць. Я напэўна доеду. Нормального, ты доедешь тут вот, и это, и то еще и сбоку хвостик. Я, мабуть, зараз на на СТО заеду на естакаду. Как што? Блін, я бачив у тиктокі пана Ущеляна? Не. А, не працює, ще ми не розблокували. Ой, на жаль. Ну там такий чел, такий, типу, типова маршрутка. Типовий маршрутчик. Женщини, який слуц? Ну. Я що? 12-16, ляп з дверима і поїхав. Ось там, это, заправочная станция. Заправочная, рюмочная, заправочная. А што з гэтай халеры рабіць? Навошта я яе там пакінуў? А, так эвакуй себе ў гараж, новая машина будзе. Вось гэтага туза? Сесці яго трэба? Ага. І не забудьте Увесь заправить. зламаны. Рекаверимся. Так, так, так. Вельмі падобна. Усё, яго... Вось так, каб зрабіць, правда ж? Так, можеш сідаємо продать, той вон. можеш там поглядець спочатку, які там поліпшення, мабуть, ми на його вже назбирали. Продать Ну, їх, а може, потім што і было. продать машину. Так, дзе паліўная цыстэрна? Там, Чырвоная ці там, зелёная? там локація, дед. А, усё, бачу. Так, з'явілася. Ось, все. Йоп. Все, насытились. Давай, команды, что далей? Ой, що ж командувати? Треба глядеть у... До речі, дед, бяры прычэп гэты сіні. Заходи в контракции, злева от тебя стоит. И бяры хаб recovery second stage. Там съездить на склад,
узяць гэты vehicle spare parts, прывезці сюды ды і ўсё. Галоўнае памятай, там на тым выездзе, да якога ты тварам стаіш, там крыгу лайно па калена. Але павінен справіцца. Так, прычэп ёсць. Якую здачу бяром? Открываеш контракты. Транстаймыр, Вороноя, Тайга Ойл. Нет, Транстаймыр, Hub Recovery Second Stage. Стаге. Second Stage. Выдатны ёсць. Vehicle Parts. І дзе яно ёсць у нас? На складзе я бачу. Поехать там в warehouse. Ну, ён недалёка, амаль. Так. Кудись сюди треба приїхати, потім сюди. Так. Не, блін, ось. Ведаеш, я раней ганяў на не самых высокіх наладах, і ў мяне менш машыны з-за веткі чапляліся. Зразумела чаму. Бо галін гэтых было менш. Не прорисовалось. Промалявалі, блін. Ну. Страціў гэты самы, як яго. Блін, не прывабнасць, а гэта. Advantage, карацей. Перавагу. Во, да, перавагу. Во, яно, так. Яно. З сэрцам чую, што яно. Так, я штосьці не зразумеў. Тут балота такое нармалёвае, слухай. Ну ты галоўнае дарогу шукай там інстынктыўна. Так, ну наогул, да, ўсё больш-менш правільна. Павінна атрымацца, дзед, павінна атрымацца. Галоўнае, не спяшайся на паніжанай перадачкі, там жух і ўсё. А як пойдзе тут. То паніжанае, то звычайнае. А не, пойдзе, 100% пойдзе. Чаму б не пайсці? Ну, па-першае. По одному месту. Mind your grammar, young man. Візантик пише. Ну, все магчыма. А я не бачу. Что не бачишь? Поведомление? Бачу. Ой, вы. Что вы? Mind your grammar. Ну, блин, с грэмар у мяне, конечно, ну, ёсць беды. Дык ты ж пішаш, як гэта? Але я... А ўсё адно. Ось я табе так скажу. Всё адно. У мяне што, ось, то, як я ад рукі пішу, тое, що я на кампухтары пішу, адно, мабыць, ну, больш-менш навучыўся гэты комы расстаўляць правільна. А так, грэмар у меня просто, ну, минь. Возьми да выкинь. Не, затрымка у нас візантик нармалёвая. Гэта просто калі-нікалі ў чат глядзім, разумееш? Не заўсёды ж мы тут вочы наверх падымаем. В маім выпадку. Сканцэнтраваны, а мне ў бок наогул глядзець трэба. Я в этом, у Евротрак сімулятор у мне, дарэчы, я калі пайшоў на першую працу в офіс, я пайшоў і купіў сабе за 10 евро такую тэлескапічную прыблуду, на якую можна, ну, ставіць телефон. Она на такой прысоске, она у меня шик на столе, у меня телефон стоїть. То есть не як у всех, якія там телефон об лаптоп, я какую-нибудь херню обпирать. У меня такая, вот, видишь, для дальнобойщиков это приблуда, блин, она такая комфортная. Просто штосьці з чымся. Она у меня у гэтым годзе будзе, мабуть, 4 гады, як она у мяне. Блин, ну реально такая прылада. Неуміручая. Ну, так а що там умирать? Там, ну, телескоп, 3 пластиковые детали и гэтая присоска. Пыл под А ею у меня протёк, такая сдохла, у меня у машине такая была. А мабуть, И нормалёвая она ведаеш, так чого? обломалась. От солнца. Я ведаю, от Ну, чего. ось. А у меня все у тенечки. Ты на улицу не выносишь. Ну, Так, vehicle spare parts есть. 4, так?
Да, вехікля. Вехикля. Ну, Лепард. штосьці. Прабачце, мой ангельскі занадта бэт. Вехикли парц. Стоп, что гэта такое? Что за радыус японскі? Чакай, куды гэта весці ўвогуле? Дзе яно? Назад? Так? Ага. Ух, холера, бляха. Да не, там же есть здесь срезать, там, в принципе, по отлеглости недалеко. Зусім, толькі там вось на... Только там, перад ну, там заездам. гэта багна просто до сраки. А так, нормально. Нормуль, проедзе. Прорвется все. Все будет цудовно. Ой-ой. Як подумаєш, що ще треба робити журналу ліку журналу. Галоўнае не спяшацца, ведаеш, у гэтых справах з журналамі. Не спяшайся, паціху рабі. Ведаеш што, я з тобой пагаджусь на 110%. Я памятаю, як я яшчэ пачынаў увогуле сваю дзейнасць кар'ерную, толькі скончыўшы універсітэт, яшчэ нават, блядь, ну вось ябучыя гэтыя, блядь, камяні. Я ж сюды ехаў, іх не было тут. Курвіска. Вось, дык гэта тое сама было на гэтых фермах жывёлагадоўчых. Угу. Там таксама, блядь, журнал журналам паганяй, як заўсёды гэтыя хто там заведуючы фермаю, ён жа ж не хоча нічога весці, як толькі з'яўляецца яго падмены, першае, што ён яму аддае, гэта журналы весці. Я памятаю, як сам тануў у гэтых паперах, кабы халера. Все, выкраскаўся. Наперадзе самае лайно яшчэ. Абы гэтыя журналы выпадкова праверка не глядзела. Ай, там усё павязана. Наўкола я не ведаю, дарэчы, як у вас вырва у Літве з гэтым. У Беларусі там за гэта можна было ніколі хвалявацца. У нас Потому что- специфично все, короче, у Литве, потому что країна маленькая, ведаешь, типу, сфера юридичная. Ну там, умовно кажучи, ось есть 4 факультета. Як ти там, короче, не спробуй, але, ну, усе настільки усіх знають один в одного, що ось пройшло, ну, мабуть, 5 годов, Як у мені вас. ось бивший колега працює тим же наглядним органі. Там, службі по розслідуванню фінансових, там, і фінансового криміналу, короче. Мгм. Так. А я навіть просто, ну, максимально чел со сторони для ось гэтай країни. Ну так, там типу криху повучився з 2-3 літовцями на магістратурці у Віленському університеті. Але, ну, все одно, збольшого, якби, чужі. А якби ось, ти починаєш працювати там у юридичній галині і якби все. Зрабіць з гэтым нічога немагчыма. Таму то ёсць. Ё-моё. Крант паставіў на International? Не, не паставіў. Як ты збіраўся гэтае весці? Цэглу. Трэба было кран маленькі паставіць. Чекай, чекай, я тут убираюся. А то ты мне тут положишь нешта. Як яно ідзе? Ну, паузе. Не, галоўнае, каб яно ішло, а там далей нармалёва. Дзіўна, што ў мінулы раз я тут застрах, а зараз просто прокаціўся. Цікава. Ну, У адным що, накірунку яно, карацей, вязне занадта. ну крыху, ведаеш, прытрамбавалась.
Да зямной кары гэта пракатаў калію. Ага, да плиты гранитной там недзе под низом есть. Гэта Ледзь не літасферная. перакуліўся? Не, там не было нават і блізка. Візантик. Тут я перакулявся тут нармалёва. Насамрэч. Ой, Візантик, глядзі папярэднія стрымы, там Мы там нармалёва куляліся на Алясцы. гулянню ось там. Так, што яшчэ тут можна прывесці? Я Ой, я гатовы. не ведаю, ці можна там штосьці прывесці. Зараз давай паглядзім. Таму што на мой погляд, Штосьці можна зачапіць на складзе зноўку і адвесці на Rockin' and Rollin'. рок-н... А, цэгла. Гэта цэгла валяецца там. Карга. Дзед, нам трэба рабіць geological exploration. Навошта? Мне не трэба. Нам трэба. І што гэта Seismic Vibration Model? А дзе ён ёсць? Угу. У гаражы можна усталяваць. Не хвилюйся. Так, то бок мне прычэп адчапіць. Правильно цябе зразумеў? Да не, пакінь всё як є. Зараз я табе просто выдам нармалёвую машину пад гэтую справу. Все зразумеў, буду чакаць. Так, кастомайз. А тут что нема? Сейсмик, вибратор, модуль тут нема. Добра, зразумеў. А як, да рэчы, з гукам? Разабраўся, як там наладжваць усё? Ну, зараз ж нормально чутно. Ну, Як і было, ніякіх зменаў не заўважаю. Карацей, вось я неяк дазмагаўся, што гук стаў вось больш-менш падобны на то, як было. Мне яго вельмі проста апрацоўваць, і я ўжо ўсё і заёбаны та шчаслівы. Там вось, я табе выгнаў мазік. Мазік, ён не называецца тут мазік, як ён называецца? ZX 612. 605R. А вось, да, 605R. Все, сел. Мать моя жанчына, што гэта такое? Я ў відэа твоіх бачыў такое. Ну, да не, ты на ім уже ганяў калісь. Может быть. Не беруся. Куды тут сунуцца? Ты актываваў? Ну, я так натисну. Так, хотел натиснута. Карацей. Глядзі, у чым прикол. Там прамалёваны дыстанцыі. Там, калі ось у тебе яно актывовано і глядзіш у верхні правы кут. Актываваць, гэта як? Change start, refill repair, гэта все не тое. Вот. Все, Б. Трэба завесці. Б. Тебе 3 поінта. Трэба да ўсіх 3 даехаць. Я могу тебе скинуть карту. Так, вы что тут ціміцеся? Гэта не чыцерства? Не. Тут же ж можна ў гэтай гульні ў колькі? У 4 максімальна, правда? 4, так. 4 гуляць. У 4. Так, я бачу, што нейкія справы у мяне 981,5 метраў, скан-пойнт нейкі. Вот ты спрабуй папраміраць, дзе яно. Таму што я прыкладна ведаю. То бок задумка ў тым, каб набліжацца ці аддаляцца ад гэтых вось лічыльнікаў справа. Ты будзеш набліжацца, аддаляцца, і яно пачне там пікаць. І потым падрубаць гэтую вось прыблуду, так? А потым там, карацей, і ты будзеш прыбліжацца, і там, калі будзе дыстанс 20 метраў, яно ўсё пойдзе, будзе нормально працаваць. Ну, глядзі. Ты можешь зараз павернуць налево, паехаць па асфальту, і там будзе з'езд направо. Вось на гэтым з'ездзе паварачваеш, едзеш далей прама, і там уже пачне, прыбліжацца больш-менш нармалёва. Давай.
Поехал. Зараз по Еду. головной. На першем скрижаванні. Улево. Направо. Не-не-не. Зараз прямо. Там Мгм. буде ось скрижавання. На ім направо, і там весь час більш-менш прямо едь. Ну, ти будеш бачити, як зменшається гэта вся тема, і все Бачу, что зменшаецца першая вось гэтая шэра. Ось. 749, 744. Ага. А я пакуль буханачку ратую. А ты все не наесися. Ага, голодно. Випхався з голодного краю. Гульня. А ну, пусти мяне. Мне ж падаецца, калі, дарэчы, вось Візантик на твоё пытанне адказваць, так ужо цалкам у адзіноце гуляць такія гульні, ну, мне падаецца занадта сумна. Я не ведаю, дарэчы, як ВРВ гуляе вось у адзіноце, праходзячы А я херавую так тучу не ведаю, я просто, гадзін. ведаеш, прихожу, у меня на працу весь час хтось штосьці трындзіць. А тут я прыйшоў, і такі цішыня, прыгажосць, ператварэнне і ўсё. І везем морку в Амстердам. Не, ну гэта Еўратрак. Да, а прынцып адзін і той же. А так вось, тут едзеш, перакуліўся, вось пад'ехаў, выратаваў, выцягнуў. Ну, Прыемна, гэта калі вось, прыемна. бач, ёсць паплечнік, і яно так працуе. Ну, А так, у прынцыпе, просто сядзіш і такі: о, зеленавокае таксі. сам сябе цягнеш. Ну, Так, бляха-муха, куды я паехаў? Не туды я паехаў. Чаму лічыльнік паро нет, пачаў расці ў мяне? ты не туды паехаў. Вось, ты мне не сюды на тое трэба было. Вось На тут. другое скрыжаванне трэба было. Мгм. Ну, давай. Ну, все павінна атрымацца. Візантик, ты паскуднік. І он кажа, што гліну месяць лепей разам, чым аднаго разу. Ну, ніхто не сумнеецца, это ж база. Білі наш свет Херінгтон не дасть схлусіць. Таму тут ніякіх спрэчак быць не можа. Так. Праз масток недзе тут павінен быць гэты з'езд. Вось ён зараз будзе налево. Вось, бачу, так. Так, едем далей. Дарэчы, я тут просто нешта заўважыў на час, паглядзеў ужо 8 гадзіны вечара. Трэба ж неяк Ну, час пра прайшоў. час, так, гадзінка прайшла. Вось, і гэтае па стрымах, якія планы мне, дарэчы, на гэтыя выходныя планаў багата. Магчыма, нават у нядзелю 2 стрыма адбудзецца, а заўтра дык 100% будзе 2 стрыма. Ой, дзед, ой, Што такое? разбэчваеш ты нас. Та ну. Пра што ты? Два Слухай, стрыма ў бляха. Ну, дык у мінулую суботу, дарэчы, тое самае было ж. Толькі ў суботу і ўсё. Вось, а ў нядзелю, яшчэ і магчыма, ў таксама нядзелю. 2. Магчыма. У тое, што ў нядзелю... Блядь! Пацягнула ўлева, дзякуй Богу, даехаў. Гэтае самае, што я хацеў сказаць. Аб тым, што ў нядзелю зранку будзе строем. Вось. вот В суботу, зразумела, раніца ўвечары. Вось. А ўвечары ўжо ў нядзелю паглядзім. Будзе настрой. Ці не стамлюся, то, значыць, пагуляем. А што па самім стрымах, то бок заўтра ў нас гэта будзе... У нядзелю не трэба стрымаў, кажа Аня. Не, адзін дакладна будзе зранку. Так, заўтра ў нас будзе Mass Effect і ўвечары танкі, а вось на нядзелю я б адклаў City Skyline і Ферма, таму што даўно не было штосьці
ні першага, ні другого, ні відосаў, ні стрымоў. Вось, таму неяк трэба гэта... Неяк даўно не бачылі мы, як там все яно развіваецца, калашіцца. Каласіцца, ну, як збіраецца ўраджай гэты, ці паліваецца нейкімі вадкімі сродкамі. Мы ж там на апошнім струме пабудавалі ферму, яшчэ адну. Вось зараз будзем капіць грошы на тое, каб пабудаваць Іх падкармліваць фабрыку. Не, падкармліваць іх у наступным годзе будзем. Што ну, у тебя там на дворе вясна, на подножный корм перайдуць на вольны выпас. Прикинь, так можна было б у гульне переключыў херак і газуйце на вольны выпас. Гэта было б занадта лёгка, мне падаецца. Не, з другого боку, там прикинь, ось быў бы сэнс у гэтай механікі з сабачай будкай, типу ты ставіш 3 ці 4 і там за сезон, ну так прыкладна, у цябе ваўкі крадуць толькі 2 авечак. Ну, было балансна. Ці ніводны, ці ў наступным сезоне там 4 з'едуць. Ну так, типу, каб быў у гэтым усім сэнс. Ё-моё, я щось еду. Все ніяк не доедзеш. Играть, ну. Только 600 метров. Все еще остается. Так, 280 метров. Ну нормалево, там... Я яшчэ еду ўгару. Дед, ты не туды поехал. А яно памяншаецца, значыцца туды. Не. 220. Зараз налево, и оно будет поменьшаться хутчэй, Толькі ў гэтым выпадку. Ужо лес. А праз лес я не праеду. Ёсць сумневы. Табе трэба было не ўправа брацца, заязджаць сюды, а ўлева. Все, зразумеў. Ага. Але тут я бачу, што можна праехаць па гэтых мясцінах. Паспрабую, все можа атрымацца. Ну. Паспрабуем. Слухай, лес нейкі беларускі. Нібы гэта не поўнач нейкая расійская. Ще й лес у нас скралі. Гэта ты катоў агучваеш там. Ведаеш гэтае шоу «Вусы з Карыны»? Не, трэба глянуць. Скінеш мне спасылку. Что, серьезно, что ли? Ты не ведаешь, что за шоу такое «Вусы з Карыны»? Да свайго И оно сорому, пишите у але- меня. 110 метров. О, бачиш, пайшло. Давай, Яшчэ далей бліжэй шукай. трэба, так? Ну, карацей, ты ось у правільным накірунку праехаў. Все, зразумеў. 70, 65, 60, 55, 49, 45, 41, 37, 32. 20. Ось, 27. у районе 20 метров. 0,2 метра было, прикинь. Стой. Тут, ну, сцентруйся там, калі, типа, яно прям пачне пішаць. Ну, Turn Потым, Beacons. В. Вот это. Ага. Не тое. Не. Давай, что Там у далее тебя рыбить? откроется особное меню, вось бач? Не. Так, семерку Отожми треба В. набрать. Все? Всё. Там что-то ось. Да. О. Не, я худенькая, бляха. Нормально. Вусы гэта лепшае, што ёў з Карыны. Можа быць, так не ведаю. Мне падаецца ўсё ж такі кніга-друкар з яго быў неблагі. А шоу гэтае, дарэчы, в РВ гэта здымае Белсат вельмі даўно ўжо. І там такое гістарычнае, гумарыстычнае. Мне падабаецца вельмі. Белсатовская штось. Блин, Так, у меня так. немає часу глядеть уже Белсат. Треба неяк буде. Яно выходзіць на канале Белсат Гісторыя. Просто падпішыся, і калі яно выходзіць, то адпаведна ты атрымаеш. Так, паведамленькі, так, як і я. Я мяркую, 2 астатнія гэта ўвогуле на другім канцы мапы, так?
Ось дзе ты павінна быць Exactly. нешта такое. Так, я 1900. там прям уже до ёй доезжаю. Можешь уже туда не ехать. А мне ехаць трэба да Ruined ты- Warehouse прыблізна. О, яна будзе крыху бліжэй. Табе па добрай справе заехаць на Fuel Station. І ад Fuel Station, ну я нават не ведаю, як тебе патлумачыць, як тут дабрацца, таму што там, канешне, шлях. А дарэчы, ведаеш што? Можаш ехаць на Ruined Warehouse, таму што там адтуль просто потым прыйдзецца павярнуць крыху направа і праехаць там по болоту, і ты даедзеш да яе. Во-во-во. Іншага шляху я, ну, я там спрабаваў, там карацей не атрымліваецца. Коцікі там прышпільныя, ну, а ў апошняй серыі ўвогуле там яшчэ і гумару дадалі столькі, што вах. А шо? Я магу казаць як кот. Дакладна так яны і кажуць. О, наехалі гэтыя тут. Смятаны няма, малако збегла. Уф. Знов кудись не туди. Ты или я? Я. Все, зачепився. Жук-жук-жук-жук-жук, потиху, потроху ползи, а? Блін, ось 605 ZX, і он криху лепш за DR Special. Нік, лепш скомпонований, що ли. Як это визначається? Перша колесная база не так далеко одно от другого, і він більш таким маневрений, ну, на моє почуття такое. Чекай, у мене на твічі хтось з'явився. Віталь Коваль, вітанишки тобі. Живе вічно, як завсюди. Так куди? Ні, назад. Чому? Що з гэтымі мостками не тое? Чому я не таке? Срати. Срати. Та й мирщина. Так, ладно, що то. Ну, бляха, ні мостов по класі, ні дороги. Ай, що загружать? Все перераблять за гэтых. Ну, Так, я вправо. Нічого зробити не можу. Ну, до речі, так ось можеш по гэтай шаши по голові. Відомо розуміємо українською, так. Ти ж розумієш білоруською, Віталь? Ось і ми так само розуміємо. Щиро О, до вітаємо речі, вас на нашому стрімі. Вибачаю, я ж коли що разом з ВРВ Gaming CVBY, а ён у нас Поляшук. Да, Ось, тому українська лише його родна. друга рідна. Друга рідна мова, ну. Ні, чекай. Калі сказаць у одно слово другорідне, то не атрымліваецца другі шэраг. Ну, там карацей у нас, ну, диалектизм. То есть у нас там специфичные диалектизмы с полонизмами, с украинизмами. Намяшалі. Маловато. Але? Ногу? А ні. Та ні. Головне, що всім чудово живеться. О, Янка, вітаю тебе, вітаю. Як поспіхи. О, блядь, я кудись уїхав у ВРВ, ратуй. Де? Куди ти Чекай, їхав? а як направо мені це що? Я ж тобі казав поголовно їхати. Нема тут головне. Вертайся взад і на Все, зрозумів. Все. Повертать узад, виїжджати наверх.
Поспехи у нас паспяховыя, дарэчы. Вось ВРВ у нас, я не ведаю, ты Янка чуў ці не чуў, што ў ВРВ самы паспяховы поспех на сённяшні дзень гэта тое, што яму далі ВНЖ. На колькі гадоў? 5. 5 гадоў, бачыш. 5 гадоў. Чалавек булкі расслабіў, адразу сабе лаптопа набыў. Шчаслівейшы стаў на ажно 4070 RTX. Да, так. Ёсць такая асаблівасць. У мяне пакуль што поспехаў асаблівых няма. Банк усё яшчэ трэпле нервы мне. Гаўняк такі. Дык мяне яшчэ і на працу павярнулі. І начальство з Лондону пахваліла. Во-во-во, па самую галаву, як кажуць. Я яшчэ ў працэсе нервовага зрыву, ведаеш, я вось яшчэ крыху і вось зарвуся. Але пакуль што трываю. А адкуль ваш украінскі сябар? З Палесся, Паляшук, калі так. Півночна Волынь. Падабаецца наступнае пытанне. МРВ, ты не... Прабач, МРВ, ты не баішся стрыміць беларускую мову, народнай мовы? Не баішся? Да. Чаго нам баяцца, калі мы не ў Беларусі? Скажы, калі ласка. Адзінае пытанне, ну так, у меня адзінае пытанне, што інтэрнэт крыху сраты, а так я бы, мабыць, і стрыміў бы на мове. Так, дождж пайшоў. Куды мне тут? Ось вуліцу гуляе дождь. Направо на Fuel Station, а далей на склады на Ruined Warehouse. Там уже карацей, як захочаш, так і поедзеш. Ян піша, што ты стаў шчаслівейшы на 5 гадоў, а атрымалася на 40-70. Ага. Типу того. Я, мабуть, ведеш, пробую заехать, забрать апгрейдас. Все, я нашел себе новую фичу, я буду называть это апгрейдасом. Як скажешь. Што літоўцы так і кажуць на гэта? Не, у них, ну, як бы, калі яны нейкія там иностранные словы бяруць, яны их, ну, так стараются літвізировать. Ну, плюс правила мовы такие, что все, что мужчынскага роду, яно на «С» скончваецца. АС. Майлас Гібсонас, як гэта было, я памятаю, ў маім дзяцінстве. Вірас Ворас, і вось гэта ўсё. Гэта Чалавек-паук, калі што. Вірас Ворас? Жмоніс Ворас. Вось. Ворас гэта паук. Табак я здымаю відэа, яшчэ раз як? Жмоню Вораса. Жмоня Ворас 2 з беларускімі сабамі. Прыгоды жмонькі. Жмунька! Друж! Его сябра Мьелис Моралес. Так у нас же ж большасць размаўляе не мовы? Ну так, в самой Беларусі так і ёсць, так. З такімі, бляха, тэндэнцыямі, якія зараз існуюць і трэндамі, хутка там і беларусаў-то не застанецца. Ой. Так, вось сюды трэба ехаць. Сюды. Так, усе, хто выехалі ў Расею, рэзка ўспомнілі, што ў іх ёсць беларускія карані, када ўстала пытанне ісці на мабілізацыю ці не. Во, так, адзіна накладу. Родны кут. Ага. Ну. А некаторыя дык увогуле забыліся на тое, што пратэсты разганялі. Выродкі усялякія дапамогі прасілі яшчэ. Вот. Так, нам сюды. Так. Нам сюды. Так, апгрейдас гэта нешта з дзюны. Чаму з дзюны?
Чакай. Дзюна гэта Пол Атрейдис. Атрейдес. Так. Блін, я не Да, памятаю, Атрейдис гэта хтось з гэтай древнегреческой міфології хтось. Там такое было? А 100% було, там якої херні тільки не було. Чакай, хто там був? Харконін, головні вороги Атрейдесов були, так? А треці? Що? Краконян. Харконян. Ну так. Харконяни разом. З чим таким дзе? Можна було з сусідами. Ой. Да, щиро кажучи, я ж не глядів дзюдо, я чисто так мемчиками. Серйозно? Ну. І не першу в сенсі того трилогію, Ні. яку здимали вельми давно, не Ні. глядів, ні зараз? Я уже однойче, ведаєш, сходив, поглядів на трилогію Зорних войн, я таки думав, ну зараз-то здимуть. Я на усі 3 фільми сходив в кінотеатр, у перший раз. Ага. First, ось гэта все такого лайна мне там накинулись каунеры, а после гэта идите нахер со своими фильмами. Чекай, які частини ти глядів Зорних войн, що гэта... Не сподобалося? 7-8-9, А, не, Поршня все, 3. не протягивай. Это не то. Так, чекай. Я ще, Віталь, багато стримерів з Білорусі кажуть, не наживе Білорусь, кажуть, живи вечно, но гэта небезпечно. Ну так, Это так, небеспечно. так, Ось мы есть. просто съехали. Тому для нас Ти в это... Білорусі і ти в Ганарусі. Ось. Ось. І якби можемо собі. Ну тут видиш, воно ж якби комплексне питання, тому що по-перше, хочеться навіть за межою. Ну, наприклад, я живу в такой супольке, у таким суспільстві, що ти, не заблендишся хутко, это тебе не USA. І тут якби, по-доброму треба одразу себе ідентифікувати. Навіть в тим же USA люди себе ідентифікують, тобто там у них всі дні Святого Патрика, італійська культура і так далі. Чоловік Тобто, істота соціальна, він не може без інших. Ось. А якби, ведаючи російську мову у сучасному світі, далеко не уедеш, щиро кажучи. Якби переходить сутність на ангельську раз і назавсёди, теж ніяк, ведаєш, там душа не лежить. А, бути білорусом, треба хоч ніяк обозначатися, тому ось якби... Каб любить Білорусь, нашу милую маму, треба у різних краях побувати. Золотые слова. Разумеешь, что ты под твоими ногами трикиты нерухомо стоять. Гей, ла-ла-ла-лай, ты не такая, переходь на мову. Ось. Ось, ровно так оно и отбывается. Так, я приїхав у Гулаг. Віншування приймаю. Потом гулаг. Так. Так. Загуляк. Так, стоп. Ти бачиш, там Мне не в така этот бок. Мне не в этот бок. Мне наоборот. Я тобі скажу. Мне треба на баррел з'їхати, я так розумію. Тобі треба переїхати, так, Куди? на другий бок лагеру. Тобто ти можеш зараз... Ближей до Gateway to Quarry. Так? Да, ближей до Gateway to Quarry. И там, короче, не доезжаешь, там, видишь, такая полоска болот тягнется, Хоч що тяжко глядіти у той бок. Тому що тут дерева перешкоджають. Мапу вообще не. Ну, от ти їдеш правильно. Зараз Ну. ще проїдеш тоді місце. Ось, бач, тут така є проталіна ніяка. Приблизь, криху ближай. Ладно.
Зараз направо повернеш. Угу. Так. Вось. Зараз знову направо треба буде повернути. Так. Военный объект 4215. Склад радиоактивных материалов. Ага, все, проїжджай. Так ми і поверили. Кулак. Так, зараз їдеш прямо. Зараз починаєш криху братися лівее і вверх їдь. Угу. Ось там буде така прогаліна-проталіна, так? Ну. І зараз управо і удоль усіх гэтых балатоў там едь, пакуль не знойдзеш гэты поінт. Зрозумів. Так, Паузу. ну, там прыкладна... Не ведаю, где-то, мабуть, метров 100-200 тебе засталося. Ну так и есть, потому что уже 200. Ну, ось, там хоча за все тебе уже запішало. Ось. А, ты, блядь! Правей берись. Давай, ну, коли не заглохло, і він вийде. Не-не-не-не-не. Нормально. Чапляйся за что-нибудь, он вытягнет. 605-ка вытягнется. Єсть. Там, блядь, з одного боку інше, що ти робиш? Блядь, як це працює? Де фізика? Гэта наследки гэтага ледніковага перыяда. Ага, распавядай В мне. Беларусі таксама ёсць такая тэмка, што тыпу вось гэта ледніковыя азёры, вось то ўсё. Ну так. Валуны гэтыя ледніковыя, я памятаю выдатна. Вось так і тут. Але тут леднік больш так, ведаеш, паназастаўляў гэтых там яраў і далінаў. Так. Все, я неяк усё ж таки выкраскаўся. Так, я спадзяюся, не трэба будзе на правы бок. Што ты скачаш тут? Пужай мяне. Где ты? Так, Ну там направо тебе уже направо поворачивать, супер, направо. Я бачу, так, что лічильник не адлічвае ні халеры. Ну, тут ты уже карацей, то есть яшчэ правее крыху, и ты будешь на месте. Там машина павінна... Все павінна атрымацца. Віталь, чакай, зараз прачытаю. Так, 36, 37, не, ВРВ не той накірунак. 39, 38, не. Недзе вось туды трэба. Ты аддаляешься. Аддаляюся, так. Трэба павяртацца вось туды. Ось ты як ехаў прама у ту сторону, ось развернися на 180 і уехал. Угу. Ось там все, ну там крых повошкаться треба, але справишься. Так, у нас был Тарас Шевченко, у России Пушкин. А кто у вас? Якуб Колос, Янка Купала, Чакай, поэт беларускі, які першым. У нас іх шмат, сапраўды, вось тое, што ты зараз пачуў. 16 стагоддзя. Так, з яго пачалося, калі што, з Гусоўскага. Песень, поэма «Поляванне на зубра», баллада нават. Калі што, гэтая балада, яна нават у Ватыкане была зачытана ў свой час. З 9 класы я вось запамятаў, што трэба помніць пра Міколу Гусоўскага, яго там «Поляванне на зубра», «Натура». І ось Гэта калі што твор... Адлічваем момант. 13 год. 13 мінулого год і ўсё памятаеш, ну. Прыгацілася. Спатрэбілася. Сапраўды, калі ты ў школе такія веды атрымліваеш, ты такі, да на халера яно патрэбна, ніколі нідзе. А вось яно. Ну, а тут на табе ветач заходзіць, такі кажа, а што? А ты такі, а на. А вас было, а вось. З двух рук трымаецца. Не кажы, ну. Не, мы по-добраму. Мы по-добраму на гэта жартуем, не злуйцеся. Так, дед, Looking Beyond the Horizon от Taiga Oil треба активувати. Стопе, у меня засталося 75 литров всего, треба кудись тут. А, так рекавер роби. Я не могу. Ну пересядь у свой International и открывай Look Beyond the Horizon.
19 литров. Так, Дед, у лук, тебе 200 лук. литров у Trunk Supply, Repair Supply было. Что ты хвалявался? А, ну так это ж твой и так. Ты Это я думал, не что я, убаку. я тебе с голой дупой на мороз отправлю? Є блёздаться. Чому і ні? Ну, Без заради тобой контенту, мог. кладу. Ну. Шо ты уже? Так, давай, где гэта? У контрактах ці недзе ў звычайных гэтых? Контракс. Тайга Oil Looking Beyond the Horizon. Мы открываем Радар Tower. Зараз завезем туди матеріали. Што мне трэба ўзяць? Я зараз, калі што, на ТГ. З Дед, сінім прычэпам. все ось, ну, як нельга до месту. Едешь, заправляешься, едешь на factory, там грузишь сервис spare parts. А, туды ж куды я ездзіў, ну. Ага. Потім едешь на другий warehouse, там будуть metal beams. І везеш гэта все на Raider Tower. Так, блядь, чекай. Спочатку на перший warehouse еду, так? Там, де був. Там, блядь, бачу, на сервіс. factory. Factory, де factory? У А, другий униз. А, униз. Ну там нормальово більш-менш дорога, там доедешь легко. Так. Там два сервис spare parts. Не vehicle spare parts, сервис spare parts. Давай спочатку доеду. Я спочатку доеду. Потім будемо розважати, які там парці треба. Гляді, не переблитий. О, до речі, я знайшов, згадав Янка Купаласа, правда? Якого колеса Янка Купала, гэта те, які були лише апошніми. Не апошні, дайте все ж таки. Апошні для мене гэта був Барадулін, мені подається, лепше за всіх. Так хотів сказати, Ригор Бородулін, якого під БЧБ флагом поховали. Я Так. про його читав доклад у школі. Я вийшов і так і сказав, його поховали під БЧБ флагом. Я наставниця така, розтлумач усім, чому? Ось треба потлумачити про це. Я такий, ну, потлумачимо. Ну. Ось, а так, сапраўды даволі шмат. А узгадай, до речі, Лазінцік троліць, малайчина. До речі, пам'ятаєш такого, як Максим Богданович? Чоловік, який жив у Білорусі до 7 год, потім виїхавши, повернувшися у 20, доживши до скільки? До 27? Так? Він прожив. Я не пам'ятаю. Ось щось це таке. Ён молодым вельмі памёр, ці то 25, ці то 27. І напісаўшы пры гэтым ажно 2 тамы беларускіх вершаў. О, блядь, вось гэта выхаванне было. Так. Блядь, куды я еду? Што за скуль туман узяўся ўжо? Максим Богданович, это журналист. Ну, Гуглас, давай. Гуглас, ратуй. Так, знаю віа сябри, а що є з нового? Чакай, ти про гурти музикальні, чи що? Ти зараз серйозний, Віталь? Ти дурнів? Ти ще скажи, що Міхалок гэта виключно ваш музика. А? Та я тобі зараз горло перегрызу за гэта. Ляпіс Трубецкой, Брутто і все остатнє, і Дрезден. Воїни света, де яно? Ти серйозно зараз таким ось питаннячком? Шляхетське виховання? Так. Сапраўднае шляхетське виховання, так і ёсць. Давай, тягнися, тайга. Один только наш Нави Бенд чого стоїть. Який зараз зоркою зяє. Ну. Фу, ти безсоромний, Віталь. Я з тобою розмовляти перестану. Каже, що Моїсеєв наш. Тільки Моїсеєва ведає наш. Не. Моисеев это не наш, это нам подбросили. Я котянё. Мы просто
По доброте душевной. Та нехай собі бридка і нехай собі кволи, але ну хай буде, ну живе зато. Моїсеєв наш. Фу. Знайшов, бляха. Де ти його знайшов? Він же ж помер, ні? Це не так пам'ятаю. Дед. Ці він живий. Це все, мабуть, і помер. Но я гэта гуглить не буду. Так, а ти нагуглив по Богдановичу? До якого возрасту він? 25 годов. О, 4 годи, бляха, 5 год всього ж писав. Писав вірші і стільки зробив. О, сапраўдны беларус. Давай, тягнися. Боже, а тут заезд такі яшчэ, фу. Страти? Ну, вузенькі занадто. Ну, ёсць. Я такія заезды толькі ў маладосці Ти сустракаў. бачив там на гэтай фабрыцы помнік? Ну, бачу, нешта стаіць такое. За каўнерчык Ну. трымаецца. І гэта ён? А, ну Гэта так, ён, той самы. той самы. Чекай. Так, мне патрэбныя сервис spare parts. Усё, Сервис. Раз, два штуки. Узял. Все, едешь на другий склад, на warehouse за Metal Beams. Warehouse, який знаходиться на поўнач ад мяне, так? Ага. Тим же шляхом, я так розумію. Можеш і тим же шляхом. От сюди, туди. Так, давай я першу ось так одзначу собі все. Що мені треба ось Навошта я сюди. взяв гэту машину? Ти про кого? А, я взяв гэты тот самый Mac Terra Pro. Навошта його тільки добавили у гульню, не зрозуміло. Ну, срати. Так, чекай, Віталь. Ляпіс це 90 роки більше. 90-ті годи більше. Ага, Ну, я б сказав нульові, ти що? Самый поспеховый альбом вийшов в 2012. Ось так. Ну, вони ж до 15-го існували як стала група. Ну, там... Уже Брутто була у той момент, я розумію, ну, але Ляпіс давав концерти. 14-й год. Але ўсё роўна Міхалок, ён, имеючы і Брутто, ён выступаў з Ляпісам лёгка. Не, карацей, там стало складано выступать с Бруто по совокупности ризонов, и он потом уже почал с Ляписом выступать с старыми песнями. Карацей, Бруто ж, блин, их было вельми тяжко собрать хоть куда-нибудь, там ж народу до холеры. А может, Так, два так. Ну там человека. склады мяняліся, так. Там не Чакай. склады менялись, там был один великий, но его парасоте. Его было хрен забрать. Візантіка, Аліза Ажешка, оказывается, виховала своєю цицькою куфалою нашу Ніву. Не, ну хапає все ж таки героїв національних. Тут питання немає. Питання не стоїть, ці були яны, ці яны існували увогуле. Ні, вони 100% були тут. Не той. Так, а «Воїни света» не російською, а питав про тих, хто білоруською співає. Ти Бруто, Наві ми бенд. мали на увазі, чекай, Віталь, Бруто співали білоруською шмат. Да, было такое. Потым жа ж, калі нават пераклалі «Воінаў святла» на украінскую, то таксама ўсе пераклалі мовы на беларускую, так. Рубиновый ранок, солнце промень. Калі пра гурты, якія выключна беларускую спяваюць, то чакай, што гэта такое? Тут Яміна. Гэта, вось ВРВ ўжо не аднойчы узгадаў Наві Бэнд.
яны пастаянна спяваюць толькі беларускае. З такіх гуртоў хто яшчэ у нас ёсць? Дед, я не ведаю доброй музыки. Тут мои... Такие- Так. Есть Торбенд так- у нас был, покуль не разогнали, хлопцы спевали. У Тор, нас так. есть гурт А не, «Дітюки». яны- Дзецюкі выключна беларускую спяваюць, Тор спявалі і расейскую. Ёсць Ні, яшчэ там по-разному. спявачка ночы, яна таксама выключна беларускую Полина пее. Республика. Паліна нічого не ведае. Крама, Есть такая. НРМ таксама старая, так дык 100%. Пан Лявон Вольскі. Вольскі таксама, так. Але ў яго былі і на расейская, ну беларускай пакладна. А? У яго былі расійскія песні яшчэ вось у 90-е ён спяваў, але потым Бляха, перастаў. я ніколі не чуў. Я Чакай. быў на яго жывым малым канцэрце, які ён Ага. даваў гэтым перспектыўным абітурыентам у ігрушачку. Я нават дыск прыдбаў у яго тады. Лейбонік, дзякуй, Візантик. Во, Лейбонік топавы. Вось, гэты выключны чалавек. Башлыкевіч, толькі забыўся ягонае імя. Вось гэта так. Нейра Дюбель, царство небесное пану. Блін, я забыў, як Ай, Троіца, а Троіца ж хутчэй за ўсё спявала нешта на матывах Стары Ольса? настолькі. Стары Ольса, так. Стары Ольса яшчэ выключна беларуская. Нейра Дюбель. Нейра... Кулінкович вроде бы помер з Нейра Дюбеля. Так, было такое, памятаю. Навіна праходзіла. Да, Александр Кулинкович. Я был, карацей, к нам в универ. Пан Александр Куречик привозил свой фильм на зачиненный показ для студентов бескоштовно. Я поглядел фильм «Гараж». Мне Мгм. сподобалось. Я таких людей бачу. Так, Многих так. я ведал особисто у своем городе. Тых персонажей. Мне было вельмі Ай, весело паўсюль. гэта глядзець. Па ўсёй дзяржаве такія існавалі шкурнікі. А сябры ці яшчэ яны жывыя сябры, а хто Ярмоленко ў сябрах спяваў, не? Так, у сябрах Ярмоленко спяваў. Так, і жывы, Ярмоленко жыве. Ну, Ярмоленко, где ты... Я скажу слово, ты кричи засуджаю. Ну, Ярмоленко ж скурвіўся. Так, не зганьбіўся, так. Ён жа ж зараз супрацоўнічае з Лукою ва ўсю. Нет, кричи осуджаю. Ты осуджаешь, а я ось... Я, як чалавек без твіча, могу себе такое дазволіць. Чакай, що за халера? Дзе я чым зачапіўся ўжо? Чаму не едзе? Чому мы не едем? Ну, що за халера? Мы застрали. Что? Что здарилось? Не, натуральна зачапіўся за штосьці. Ну давай, ладно, лябёдку ў такім выпадку. Цягніся. О, Хто мне деда зачепіў? Зараз мы уяўляеш, я нават- дёрг. Я нават і рухацца не магу недзе там штосьці такое ўжо сур'ёзнае. Тыпу. Дед, лечу на дапамогу. Все. Збраў усё ў гэта самае, у кулачок. Можа недзе прычэп там? Зараз... До рэчы, паглядзі, прычэп, мабыць, за штосьці Так, зачапіўся. так, прычэп чапляўся за нешта. Просто за нешта ў багне гэтай зачапіўся і не выходзіў. І усраўся. Ну. Так што такія вось справы, Віталь. Ну, карацей, ведаеш, чаму такія пытанні наогул здымаюцца? Таму што вельмі доўгі час мы ўсе, нават украінцы, мы вось жылі пад гэтым прэсінгам расійскай культуры і заўсёды здавалось, што вось, ну, нібыта нічога свайго і не было. Та Вось- неправда. Ну, Не. не, вось здавалось, вось яно іменно што здавалось. Вось ты калі не выходзіш далей там за ВКонтактик, телевізор і вось гэта ўсё, Ну, у цябе сваё дзяцінства было, я цябе разумею, так. Маё дзяцінства А нашу потым 90 праходзіла, яно Ну, трохі інакшае было. А потым ты неяк сталееш, заходзіш, пачынаеш цікавіцца цемай беларушчыны, ты там знаходзіш
цудоўную групу ВКонтакте «Моя краіна Беларусь», і табе адкрываецца просто новы свет. Вось ты адчыняеш сваю страну для сябе другі раз. Вось, ну, вось прыкладна так гэта было. Візантик, я таксама нешта памятаю, што нейрадзюбель расійскай спяваў мову. Я не памятаю. Там былі розныя. Да, розныя. Я памятаю толькі і застаўся ад цябе толькі гузік, лейбонік, пераспяваеш. Гэта была добрая песенка. Так, дзед, яшчэ актуальнае пытанне? Не-не-не, я ўжо рухаюся ў наступную лужыну залез тут вось паціху, але паўзу. Алекс, вітаначкі! О, бляха, пастаянна наш глядач. Вітаначкі! О, Алекс можа зараз выкаціць, дарэчы, спіс. Я так разумею. Узгадаць. Уліс узгадалі. Мясцовы час. Не ўзгадвалі. Нюрнберг. Ось, блядь, праёб. Вось гэта быў праёб з Нюрнбергам, што запамяталі ўсе. Ты ведаеш, гэты жарт, тыпу, расійскія народныя песні, і там, тыпу, аўтар слоў габрэй, аўтар музыкі габрэй, выканаюць габрэй. Вось так у нас беларускі моўныя гурты. Дрезден, Я і Уліс яшчэ да гэтага. Хермачысты Уліс. Ну. Всё тамака. Што вы ведаеце пра постыронію і постмадэрнізм? Ну. Усё. Так. Далей Віталь напісаў, мяне дзіўна, чаму на першых дэбатах Вусатага там не размаўляў моваю, а таму што ён жа ж быў і застаўся гэтым чыноўнікам. Ён жа ж быў, кім ён быў перад выбарамі Вусаты? Тыпу начальнік там нейк. Не, гэта ён па нараджэнні. Прадседателем калгаса. Не, ён быў дэпутатам, потым яго паставілі на расследаванні гэтых з карупцыі, во. Ён даведаўся, што Пазняк аднойчы вынес там 3 гвоздзя. Не, гэта не Пазняк, гэта ён Шушкевіч, ён так апускаў, што цвікі гэтыя вынес. Так і было. А як ты разумееш, калі так ужо агулам, у нас на той час існавала партыя БНФ. Яна мела 20%, мне падаецца, так, у парламенце. І вось з іх усе чальцы, яны размаўлялі выключна беларускую. Усе астатнія гэта былі дэпутаты, якія яшчэ засталіся з савецкіх часоў. Таму яны расійскую размаўлялі. Адсюль такое стаўленне ў цябе зараз. Што мы тут берем? Металічныя бэлькі. Одна штука. Усё? Усё. Куды мы гэта цягнем? Так, 122 літра. Недзе за... Ось. Я спачатку на Fuel Station поеду. Давай спачатку на Fuel Station. Атрымліваецца по тому маршруту пойдзем. Мне адразу налево ці направо ехаць, варва? З складу. Налево едь. Налево. Всё. Я тебе больше скажу, ты можешь на Простки на Fuel Station поехать. Прям, прямо? Не заморачивай. Прям, вось, на Простки там проедешь. Разрабицу гэтую, ці што? Ну, не прям настолько, а выехал налево и там на Простки. И всё. Прост. Разрабицу? Не настолько прямо. Я тебе дам прозрабицу. Заманаюсь ставить потом после тебя. Это ж приварить, столбы прокопать. Ну, бетону подлить. Сколько можно. Так, разумею. Вибачаюся, усё. Ой. А як можна вывучыць мову, калі ў школах яна 2 разы на тыдзень? Наколькі я ведаю, як мінімум 3, а то і 4 павінна быць, але пасля 20-го года сапраўды цяжкавата. Я з таго, што чуў апошні час, я можа хтосьці паправіць мяне, хто яшчэ там у Беларусі жыве з гледачоў, то у майго знаёмага аднаго ён там распавядаў, не скардзіўся, дарэчы, а проста распавядаў,
было 6 гадзін расійскай мовы літаратуры і 5 гадзінаў беларускай мовы літаратуры на тыдзень. Вось тое, што змянілася апошнім часам. Прыкладна было роўна. Так, я памятаю. Так. У маім дзяцінстве вось у 90-е я памятаю, што мне было роўна заўсёды. Роўна было. То гэта вось пасля 20-го года яны пачалі так пушыць, надта так моцна за расейшчыну. Но так. Я пад'ехаў ці дзе я? Так, я пад'ехаў. Подъехал, так. Зараз будешь разворачиваться, подъезжай до меня, и мы поедем с тобой. Весело. А што за ланцужок тут злева такой? На яго наехаць? Не. Да хочешь наесть. Да, нет, там доставка причепа. Гэта не чапаецца мяне, так? Не, там. Так, не куды? сегодня. Мне на радар Таура гэта пераць? Едь до меня. Бачишь, где я стою? Мы Так, с тобой еду. поедем в горку. Там, коли что, я тебе подратую, вытягну. Подтягну. Все будет добро. Калі, Віталь, так казаць ужо, я беларускую вучыў не ў школе. Мне пашанцавала, у мяне яшчэ бабуля, дзядуля былі жывыя. Яны размаўлялі добра беларускую, таму я ад іх гэта ўсё пераняў. У ВРВ мяркую таксама, на Палесе там. У мяне Трасяныч там жорстка. Трасяночка была, так. Бабуля з дзядуля, яны больш-менш такого беларускамоўнага рэгіёну. Але з кшталт таго, што пастаянна такая, праца была спецыфічная, там дзедушка выкладнік там механічных всякае вот інжынернага, а бабушка бухгалтер, то яны такі, сталі больш такія зрасейшчыныя. Але ўсё адно тата вельмі паўплываў, і он такі, не, беларускамоўныя кніжкі. Во, на цябе тата. Усё. Таму. Я памятаю, 2 гады, не ў 2, а ў 4 ці ў 5 год чытаў. Мне было вельмі там складана, не зусім разумеў, типу, перадзім у бары, што там, перадзім ему бары, выйшлі ўсе жывёлы. І там, карацей, свае асабістасці, свае прыколы былі, але ўсё ж такі тата так, прадвігаў усю гэту тэму. Але пагадзіся, выключна беларускую ты можаш вывучыць не ў школе, ніяк ты ў школе не вывучыш. Калі стаўленне да яе як да замежнай мовы, тыпу ангельская ці нейкая іншая, яна не выкарыстоўваецца на тэлебачанні, радыё, ці вось так у горадзе недзе, то ты яе не вывучыш ніяк. А ведаеш, мне бабуля нейкая радыёкультура слухала дзесьці пасля 7 гадзіны вечара, і там былі там спектаклі, штосьці на беларускай мове, што-то было. Беларуская культура маеш на ўвазе? Мажліва такое, чаму не? Веру. 2006-2005. А той самае, як зараз, калі чалавек глядзіць той самы Белсат, напрыклад, звычайную праграму, дзе там серыялы нават беларускую паказваюць, ці як я, напрыклад, апроч знічкі нічога не гляджу на тэлебачанні, так? І ўсё там на беларускай мове, толькі так і падтрымліваеш гэты ўзровень. І вось там intercommunication. Безумоўна, так. Безумоўна, з-за гэтага таксама. Літаратура толькі. У нас гэта асяроддзе стрымерскае, яно вельмі такое, спрыяе, я бы так сказаў. Тыпу, падштурховае. Вучаць, так. Падштурховае. Хаця б некаторых там усталяваць беларускую раскладку на тэлефон. Так, я за страх. Усё было добра. І тут на табе устал. Давай, паніжайко. Папаўзло. Все. Boys, ready and waiting. Ты амаль што старкрафтаўскімі манерамі пачаў размаўляць. Візантик, прабач, не бачыў. Пра рабіцу таксама ў мінулым стрыме глядзець? Не, пра рабіцу гэта ўжо ў гэтым. Дарэчы, рабіцу мы з табой не шапалі ўвесь гэты час.
Сетка рабится. Соответственно, просто на автомат можно перевести уже. Чё, Да не, в еще? принципе, ехать. Ну ты, коли что там, дай ведать, мы подтягнем. Не, буду сковытать, не переживай. Ну, я просто тут... Віталь, Коля. слухай, а ти адкуль? Розповіді, коли не тяжко. З якого Ладно. мястэчка ці ўвесь свой час размаўляў украінскую, ці толькі змяніў гэты свой стан, ці як гэта можна яшчэ назваць пасля 22-го году? О, ведаем у некаторых украінскіх этих... Хтосьці рэйдзіць. Дзякуй Богу, хтосьці прыйшоў на рэйд. Дзякуй, дзякуй, дзякуй. Хто прыйшоў до нас? Лепус. Ай, дзякуй, спадару Лепусе. Да, пан Лепус, не ругайтеся, я пакрыху выпраўляюся. А ў сэнсе, на што ён будзе скаржыцца яшчэ? This War of Mine уже вось пайшла там з ангельскай і па-беларуску. Папраўляем. А CDC, так, ACDC. У вас усе ўкраінскую размаўляюць? Не, я ведаю, што, дарэчы, калі мы размаўляем пра Украіну, то там даволі вялікія абшары, дзе апроч украінскай нічога не выкарыстоўвалі. А чым казаць, калі ў нас на Берасцейшчыне ёсць нейкія вобласці, дзе таксама выключна украінская выкарыстоўваюць. Я, Не напрыклад, глядзячы ні на такой што. узрос. Ну, вось твой прыклад, літаральна так. Ну, я кажу, калі што пра Берасцейшчыну, што не зусім звычайна. Гэта мы, Ну. нас там. Всім падаецца, раз вялікі беларускі горад, то адразу там усё беларускае павінна быць. Халех, як там плаваў. Ну. Так, выцягнуўся. Вітанкі спадарам Дзе? стрымерам і спадарам Ты- гледачам. Ты, З мабыць, Украіны. зараз налево заедь, пусціся Па- ўніз, каб на гэтым мосце не перакуліцца. Вось так. Ну, давай. Ага, ось. І зараз уніз. Пакрыху. Я б хацеў спускай. паспрачацца, але ўжо не выйдзе так, як хацелася зрабіць. Калі б перакулюся, было б смешна трошачкі. Ага, і мы ворач. потом пались бы перегружать. Калупацца з гэтым. Ну, Ну. давай, и направо уходи, вверх, выкручивай колы. Все, и пошло мое Сонейка, поехало вверх. О, я тут быў. Ну, перший поворот направо не забудься, да и все. Вязеш вокны на фазенду, ну, Ага. до ВРВ домой. До ВРВ на дачу. Будем баню лепить. Ну. Рейдер Тауэр, каб шахеды детектить. Як варыянт. Ну, гэта будзе, ведаеш, звонку баня, а знутры гэта будзе так. Тое, што трэба. Ну, а знутри у нас там... Так, пурбай, ды там палешукі жывуць, у іх дзіўная мова, якраз недзе паміж Ну. украінскую і беларускаю. Мова в нас дивна. Так. Ты зараз з адным з палешукоў і размаўляеш, калі што. У нас тут есть. Все, давай, туди, деду. Налево, направо? Направо. Направо. Ось сюди. Сюди. Ось сюди. Ага, все, зачепилося. Давай, паузи! Що зачепилося? Щас отчепим, блін. Не, я маю на увазі, що зацепилося за глебу, що тягне. Все, нечто на автоматі мені не подобається, нехай на поніжається їде. Ніяк стало. Я ведаю, мої жоки бабулі були з Полесся. 25 кілометрів до української межі. Віталь зараз просто видав базу. Такий жарт. Усім буде розповідати усе життя. Він спитається, а хто був до Усатого? Евіш. Хто був до Усатого, а? У меня есть фотка на онлайнері. До речі. Карацей, з пахавання пам'ятника Стася Каліновського, коли було урочисте перепахавання. Не так давно, до речі. Я пішов, карацей, на церемонію розвітування, так?
Е, магутныя. Я промачував, што мяне сфоткалі. Я потым адкрыў гэты матэрыял на онлайнеры, і там падпісалі былы кандыдат у прэзідэнты Беларусі не кляю. Справа. Не кляю. А я просто в центр, а я справа. Вставали. Пошастило, пошастило. Вставали. Все, разворачивайся, поехали до асфальту по крыху. Так, У нас. не, Веталь, сапраўды, першы прэзідэнт Беларусі гэта вусаты. І іншага і не было, насамрэч. А ў той час Савет дэпутатаў кіраваў краіну з 91 па 94. Таму я табе і ўзгадаў, што ў нас была такая партыя, як БНФ. Яна вельмі шмат чаго зрабіла карыснага ў той час. Паспела, так бы мовіць, за 3 гады. Дзякуй за фоллоу, дзякуй вялікі. Гэта, калі што, Simply the Best, гэта не для мяне, гэта для цябе. Для таго, хто падпісаўся. У РВ, блядь, мне падаецца, я зараз тут так застрагну, што трэба нешта рабіць. Что ты тут за странно так? Не трэба зараз тут. Сюды, туды. Слухай, уже 9 гадзіна. 9 гадзіна, што ты думаешь? Сядаю мою машину, да ад'едь просто назад, я зараз вывезу тут. Не надо, я сам справлюся. Усё, Просто разберуся. вперед проедь, выровняй причеп. Вось тут ёсць месца, дзе можна развернуцца. Ну все, Так. нормально. Сюды, сюды, сюды. Нібы п'янае кацянё тут па ўсіх слупах. 9 гадзіна ідзем на завяршэнне. Так, я мяркую, што так, тому што у мяне малое, яго яшчэ трэба будзе класці спаць. Во, а у цябе, а у вас, дарэчы, 10, правда ж? У нас жа адна гадзіна розніцы. Все магчыма. Да, 10. Всё, Павяртаемся поехали на асфальт. до асфальту і ўсё. Візантик, калі што, так, у мяне гэтая музыка заўсёды у вушах. AC/DC, калі штосьці там яшчэ адбудзецца, не памятаю, на твічы, то будзе яшчэ і Bon Jovi з такога, ну і на ўсе данаты таксама размеркаваныя. Металлика, AC/DC, Bon Jovi, вось такого Што з Bon Jovi, якая песня? Две выкарыстоўваю. It's My Life. Нет. Нет. It's My Life і... Так, вось гэтая таксама. Так, сюды, ты куды паляцеў? Нам налево, так? Мне падабаецца гэты For Whom the Bell Tolls і Ride the Lightning. Не, я Enter Sandman узяў, мне тут тэма падабаецца. Enter Sandman гэта цудоўная класіка. Я, мабуть, усталюю сабе гэты Ghost Recon Wildlands і зраблю нармальны футажик под гэту песню. Там ёсць турма картеля, якую там трэба вызваляць захопленых грамадзян Балівіі. Там, блин, ночью там правильный лазер поставим, правильный этот самый Night Vision подрубим, там павінна атрымацца цудоўна. Я 5 год про гэта думаў. Але эквіпмента не было. Ну, зараз-то ўсё ёсць. Ужо ўсё, гэтыя адмоўкі гэта не лечыцца ўжо. Да, зараз все толькі рабім. Чакай, там лепус не кідаў, нішто сабе. It's My Life замыленая? Ну, гэта залежыць, вядома, ад таго, наколькі часта яна ў цябе ў плейлісце маячыць. У мяне яна толькі для асаблівых такіх выпадкаў. Таму не замылена. У мяне Wildlands, дарэчы, Wildlands. Не ведаю, такие. Хотя не здольны мои слова скорміваць. Ёсць Wildlands, это ж цудоўна. Это ж цудоўна. Мы можем яна з кожнага праса. З кожнага праса.
Но, я ж кажу, все залежить від того, де оно і откуль. Де ти, до речі? Ти справа, ти Я зліва, тут. наліво поїхав? Налево, налево. Хотя... Почекай крыху. О, дед, стой. Что Можешь, видишь, можешь куда гнать машину. Де? Э, Я тебе скажу, куди. Вези її в сторону Ruined Warehouse, там буде прикольний контракт. Radioactive Fossils. Warehouse? Я ще раз що? Який warehouse? Ruined, в Гуляг. В The Gulag. Ага. Ага. Далеко ехать. Давай уже наступным разом. Просто що, ну, просто на керунок, а вже гэта що робиться буде, ну, наступним разом, божим розказом. Боже, сказано. Все. Видатно. Ми скончили на сьогодні, мені подається. Дякую всім. Дякую величезний просто тобі за те, що був сьогодні. Сподіваюся, що на наступному тижні у мене усе нарешті розв'яжеться як-небудь. І я так само, як і ти будеш щасливий на 40-70, а може і 5 годів, як пойде. Ну, судовно буде добре. У Бон Джові шмат інших файних пісень. У їх доволі шмат усі пісні, мені подається, добре. Я не можу виключити, як сказати, що тут нечто лайно у їх. Заходьте на наши каналы и под кожным видосом составляйте свой спис. Чому Нам б і ні? приємно і відоси промоучаться. Так. Усьо. Дякую велике, як завсёды, підтримуйте вольних білорусів, підтримуйте Всім Україну. до побачення. Усім доброго Успіху. настрою, побачимося завтра. Завтра 2 стріми, у неділю, можливо, так само 2 стріми. Усьо, пока-пока. Пакульчики. Що ти робиш? Як ти робиш? Не пригадай. На Г. Галя. Гляди, як наярвує. Ха-ха-ха. Псих. Усьо, полетели. Пакуль. Стопе полетели. А Reddit? А ну, Рейд. А Почекай, Reddit? почекай, я подключуся до тебе. Бляха, розпіздала. Всё. Reddit треба. Усі такі до побачення у чатику, до побачення, а Reddit то люди треба. Рейдім. Nine Raven стримить. Ну, до його і пойдем. О, Пішли. тим більше він малює там нечто. А ми такі, хобана. Хаба, усім у нас гэты ляжаць на подлогу. Ходить рейд на канал Nine Raven Cemetery. Усё, полетели. Там полетели, тут полетели, а трансляцию скончили. Все.